Не надо женщине сейчас возглавлять Беларусь. Ситуация сегодня такая, что надо крепкий мужик. Крепкий мужик. Гэткую рыторыку на адрес жанчын нярэдка даводзіцца чуць з вуст Лукашэнкі. Цягам 3 дзесяцігоддзяў узурпатар зневажае іх і пазбаўляе рэальнай палітычнай улады. У нас Конституция не под женщину. И у нас общество не созрело для того, чтобы голосовать за женщину. Президентом будет мужик, я в этом абсолютно убежден. Не утрымаўся Лукашенко падчас сустрэчы з галоўнымі ідэолагамі краіны да Дня народнага адзінства. Ён чарговы раз заявіў, што прэзідэнткі ў Беларусі не будзе. Маўляў, не пацягне жанчына такой ношы. І нават калі дарвецца, якая да кіраўніцтва, жыць будзе нашмат цяжэй. А не дай бог Качанова будет. Это все. Я скажу, это будет такая диктатура. Поэтому ты не спеши думать, что женщина это вот все. А Чемоданова? У палітычнай сістэме Лукашенко атрымае жанчын на другасных ролях. Самую высокую пасаду сярод беларусак займае Наталья Качанова, старшыня Савету Рэспублікі. Паводле Канстытуцыі яна другая асоба ў краіне і галоўная кандыдатка на прэзідэнцтва пасля Лукашэнкі. І Качанова актыўна падтрымлівае кожнае рашэнне свайго кіраўніка. Сила наша в единстве. В единстве мы должны быть рядом с президентом для того, чтобы сохранить свою страну. Это классичная схема такого аўтарытарнай улады. Жанчына можа быць на сцэне, але ж не за кулісамі, дзе адбываецца рэальны такі падзел улады. Другая ўзгаданая Лукашэнкам чыноўніца Вольга Чемоданова. Летась яе вылучылі кандыдатка на прэзідэнцтва ад Беларускага саюзу жанчын. Аднак неўзабаве Чемоданова знялася з прэзідэнцкай гонкі, аргументуючы такое рашэнне прыхільнасцю да Лукашэнкі. Мы разумеем выдатна, што ніхто, акрамя нашага прэзідэнта Александра Лукашэнкі, сёння не зможа гарантаваць той бяспекі, якую мы маем. Мы – каманда нашага прэзідэнта. І самае галоўнае – мы надзейны тыл, у чым можна не сумнявацца. За ўсю гісторыю незалежнай Беларусі толькі 3 жанчыны заявілі пра свае палітычныя амбіцыі на найвышэйшым узроўні. У 2015 годзе Тацяна Караткевіч вылучылася ў кандыдаткі на прэзідэнцтва ад партыі «Гавары праўду» і паводле афіцыйных звестак набрала крыху больш за 4% галасоў. Двойчы трапіць на прэзідэнцкае месца спрабавала Ганна Канапацкая. Не з уласнай волі, а замест арыштаванага мужа кандыдатку прэзідэнты зарэгістравалася Святлана Тихановская. Паводле незалежных назіральнікаў яна стала сапраўднай пераможцай выбараў 2020-го. Такім чынам зламаўшы сістэму Лукашэнкі, паводле якой высокая палітыка выключна мужчынская справа. Здабыць такі поспех у выбарнікаў Тихановскай сярод іншага дапамаглі 2 паплечніцы. Марыя Калеснікава, што прадстаўляла штаб арыштаванага на той момант Віктара Бабарыкі, і Вераніка Цапкала, жонка Валерыя Цапкалы, якому адмовілі ў рэгістрацыі кандыдатам. Гэтае трыо, яно увасабляла ў сябе гэта антипод, інший подыход. Не мужчина, а жанчина, не диктатор, а продемократичные особы. Очень хорошую медийную кампанию сыграли все-таки кандидаты-мужчины, которых потом позже представляли женщины в этой тройке. То есть они охватили максимальное количество целевой аудитории белорусов. У Цепкала это были там программисты, у Бабарика это были в основном люди из Минска, те, кто занимаются там бизнесом и так далее, люди там из академии. И Тихановский очень хорошо охватил аудиторию из регионов. Лукашенко павёў супраць апанентак брудную гульню, рэгулярна абражаючы і ставячы пад сумнеў іхную самастойнасць у палітычнай барацьбе. Нашли эти 3 несчастных девчонок, они же не понимают, что они читают. Что вы им пишете? І не змог дараваць аб'яднанаму штабу уласную паразу. Як вынік, Марыя Калеснікава засуджаная на 11 гадоў калоніі, а Тихановская і Цапкала пакінулі краіну. Але спачатку прэзідэнцтва узурпатар не цураецца атачаць сябе маладымі прыгажунямі. На публічных мерапрыемствах каля яго перыядычна заўважаюць дзяўчат мадэльнага выгляду. І сваёй асалоды ад гэтай кампаніі Лукашенко не сароміцца. Я никогда ни на одном мероприятии не сижу с намыленной мордой среди чиновников. Никогда. Это мой принцип. Всегда девчонки там. А гэта Лукашенко на конкурсе прыгажосці «Міс Беларусь» своеасаблівым кастынгу у фаварыткі дыктатара. Менавіта пасля удзелу ў шоу дзяўчаты хутка робіць кар'еру, у тым ліку ў палітыцы. Так было ў выпадку Ладлены Зайцевай, якая ў 2021 годзе не атрымала карону, затое здабыла пасаду галоўнай дарадцы ў адміністрацыі Лукашэнкі заробкам амаль 4000 беларускіх рублёў. Гэтую ж пасаду займае яшчэ адна былая «Міс Беларусь»
Беларусь Кацярына Гумянюк. Вышэй па кар'ернай лесвіцы пайшла Дар'я Шманай, каралева вясна 2013. Цяпер жанчына працуе дарадцай пасланніцай у пасольстве Беларусі ў Расіі, дзе зарабляе амаль $3500. Пры гэтым бадай адзінай прыгажуні, якой дазволілі мець умоўную палітычную самастойнасць, стала міс Беларусь 2018 Марыя Васілевіч. Некалькі гадоў дзяўчына была дэпутаткай палаты прадстаўнікоў і нават прасунула ў парламент законапраект об абароне хатніх жывёлінаў. Аднак летась мандат Васілевіч скончыўся, і яна сышла ў фармацэўтычны бізнес. У жанчын ёсць гэты вертыкальны ліфт сацыяльны толькі ў адзіным выпадку. Калі ты становішся жонкай ці каханкай, гэтая патрыархальная ўлада лукашэнкаўская, яна так і кажа: гэта лепшае, што можа адбыцца ў тваім жыцці. Некая палітыка, некая кар'ера табе не павінна вось у марах сніцца. Вот табе патрэбны шлюб з мужчынай з уладай. Всё. Пакуль Лукашенко надае беларускам ролю прыгожай кампаньонкі, пры чыноўніках жанчыны ў суседніх дзяржавах будуюць палітычную кар'еру. Да прыкладу, прэзідэнтка Малдовы Майя Санду. Пасля абрання яна ўзяла курс на еўраінтэграцыю, а таксама пачала барацьбу з карупцыяй. Женщины-лидеры, они менее склонны к коррупции, они меньше склонны в каких-то своих там замкнутых кругах мужских только принимать решения. Они больше склонны к тому, чтобы решать вопросы именно мирным диалогом, нежели развязывать военные конфликты. Агулам жа паводле ААН жанчыны на чале дзяржавы хутчэй выключэнне, чым правіла. На сакавік 2025 года ў свеце было ўсяго 25 краінаў, што ачольвалі жанчыны. І толькі 9 змаглі дасягнуць гендернай роўнасці ў кабінеце міністраў. Сярод іх Нікарагва, Фінляндыя, Ісландыя, Ліхтэнштейн. У сваю чаргу Беларусь займае 98е месца ў свеце паводле рэйтынгу палітычных магчымасцяў жанчын. Беларускі добра прадстаўленыя ў парламенце, які мае нізкі ўзровень уплыву на дзяржаўныя рашэнні. Тады як міністэрскія пасады займаюць пераважна мужчыны. Выключэнне Ірына Касцевіч, міністэрка працы і сацыяльнай аховы. Безумоўна, гэта падкрэслівае такі патэрналісцкі, архаічны статус усёй гэтай сістэмы. Ну, Лукашенко яе выбудаваў, ён яе замацаваў, умацаваў, і жанчына там выглядае як чалавек, які дапамагае вось гэтаму вялікаму павадыру захоўваць уладу. Тым часам самі беларусы не маюць гендерных перадузятасцяў. Паводле апытання гледачоў Белсату 65% не важны пол кіраўніка краіны. Галоўная кампетэнтнасць. 27% мяркуюць, што мужчыну ўсё ж лягчэй на прэзідэнцкай пасадзе, і 5% аддалі б свой голас за жанчыну. Безумоўна, гэта не самае галоўнае. Ведаеце, каб бачыць на чале дзяржавы менавіта мужчыну, ці, не ведаю, там, вайсковых, ці, як казаў там Лукашенко, нейкі там крэпкі арэшак. Галоўнае, каб быў прафесійны чалавек. Пакуль у Еўропе імкнуцца да гендернай роўнасці, беларускі пры Лукашэнку працягваюць выконваць ролю прыгожай дэкарацыі і рупара, які перадае волю дыктатара народу. Тым часам рэальнае палітычнае рашэнне прымаюць чыноўнікі-мужчыны і зачастую не на карысць дзяржаве. Наста Печанькова, Белсат.